У рамках раённага фестываля адкрытых урокаў беларускай мовы і літаратуры настаўнік нашай школы Дабрышкені Марына Михайловна правяла урок медыафорум, прысвечаны роднай мове. 21 лютага увесь свет адзначае міжнародны дзень роднай мовы. У нашы дні, ребята, вельмі актуальна гучаць словы Якуба Коласа. Трэба любіць, ведаць і шанаваць мову свайго народа і умець дасканала валодаць ёю. На адкрытым уроку быў прадстаўлены відэакантэнт нашага школьнага медыацэнтра, дзякуючы якому вучні не толькі замілавання праслухалі верш Петруся Аброўкі «Калі ласка», але і змаглі ўлавіць і запомніць вялікую колькасць аднародных членаў сказа. Таксама у вучняў была магчымасць папрактыкавацца ў пунктуацыі, расстаўляючы знакі прыпынку ў сказах з адроднымі членамі і абагульнальным словам пры іх, а таксама паглядзець прэзентацыю. Абагульнальнае слово пры аднародных членах сказа – гэта слово, якое выражае большую шырокае значэнне, чым аднародныя члены сказа. А фізкульт-хвілінка дазволіла зняць напружанне і крыху адпачыць. Гэта Беларусь моя, гэта маё сонейка. А групавая работа каштоўна тым, што дазваляе ўдасканальваць свае камунікатыўныя навыкі і здольнасць працаваць у камандзе. У нас ёсць аднароднае значэнне. Наша Беларусь – гэта прасторныя бязмежныя палі, якія спяваюць нам ціхія, шчымлівыя родныя песні пра свабоду і мір. Тут у нас аднароднае азначэнне – гэта глыбокія, старажытныя, багатыя, творчы, шчыры, гасцінны. Так. А дапаўненне у песнях, танцах і вырабах. Песня. Падкаст «Ваня рвецца ў бой». Вітаем вас, Владимир Віталійович. Усе яго творы былі пра беларускую прыгажосць, шчырасць прыроды нашага роднага куточку. Я думаю, Якуб Колас не пагадзіўся б, што ён самы вядомы. Сябры, памятайце, што родная мова – гэта не толькі сродак штодзённых зносін, але і невычэрпны скарб нашай шматвяковай культуры. Мы разам адкрываем для сябе мілагучнасць, багацця ды глыбіню беларускага слова. Кожны з нас можа зрабіць свой унёсак у захаванне спадчыны, альбо актыўна карыстацца мовай у жыцці, альбо проста шчыра шанаваць нашы нацыянальныя традыцыі, злучнікі альбо і альбо. На душы становіцца радасна, калі адчуваеш, што добра папрацаваў. Калі прыязджаў да свайго прадзеду, я не мог без